Вітаю! Ви глядзіце першае відэо з нашага цыкла, прысвечанага захаванню спадчыны ў хатніх умовах. Сёння мы паговорым пра то, як звычайная кватэра ці дом можа стаць надзейным сховішчам для гісторый і чаму гэта важна для кожнага з нас. Чаму мы кажам пра гэта менавіта зараз? Для Беларусі гэта крытычна важная тэма. Музейшчыкі ў краіне часта не маюць волі працаваць без цэнзуры, а спадчына незалежных грамадскіх і палітычных рухаў патрабуе асаблівай увагі. Дзяржаўныя інстытуцыі не будуць клапаціцца пра гэтыя матэрыялы, таму гэтая місія кладзецца на нашы з вамі плечы. Нават калі нейкая рэч, старая улётка, значок ці ліст выглядае цяпер не шляхетна ці пацёрта, гэта не значыць, што яна не мае каштоўнасці. Для будучых даследчыкаў гэта будзе бясцэнны экспанат. Адразу папярэджу, мы будзем даволі моцна спрашчаць музейныя тэхналогіі. Каб паглыбіцца ва ўсе дэталі, спатрэбуюся б цэлы навучальны курс. Наша мэта сёння даць вам практычную базу, якую можна выкарыстаць адразу пасля прагляду, каб захаваць вашы ўласныя калекцыі для будучай музеефікацыі. Сёння мы размаўляем аб тым, як розныя матэрыялы, папера, тканіна ці фота руйнуюць самі сабе, як гэта замарудзіць, як правільна выбраць месца ў доме, каб рэчы не пацярпелі ад вільгаці ці святла, што рабіць у крызісных сітуацыях, калі вы сутыкнуліся з плесняй ці шкоднікамі і другія тэмы. Кожная рэч нясе ў сябе пачаткі ўласнага знішчэння. Папера акісляецца, тканіна трухлявее, фотаэмульсія цямнее. І нават калі рэч даволі старая выглядае добра, здаецца, што можа нічога не трэба рабіць. Калі паглядзець з аднаго боку, так і ёсць, таму што большасць рэчаў добра захоўваецца, калі іх не чапаць і калі не ўзнікаюць крызісы. Але так будзе не заўсёды. З цягам часу яны ўсё ж такі будуць псавацца. Наша мэта замарудзіць гэты працэс і захаваць цэласнасць аб'екту. Першае правіла захавання – зразумейце, з чаго зроблена рэч і як з ёй працаваць. Таксама ёсць розныя канвенцыі наконт выкарыстання ў такой працы пальчатак. Падыходзячы з практычнага пункту зору, у дамашніх абставінах лепей чыстыя рукі, чым брудныя пальчаткі. Папера. Аснова любой паперы – гэта цэлюлоза, аднак у таннай паперы заўсёды застаецца лігнін, прыродная рэштка драўніны. Менавіта лігнін з'яўляецца крыніцай кіслаты. Пад уздзеяннем святла і паветра ён акісляецца, што прыводзіць да пажаўцення і кроккасці паперы. Таму важна ў першую чаргу дастаць з паперы металёвыя скрэпкі. Яны ржавеюць і яшчэ больш акісляюць матэрыял. Замест скрэпак можна сшыць льняной ніткай. Захоўванне паперы – гэта захаванне цэласнасці валокнаў. Таму, калі аркуш паперы складзены, яго трэба распрастаць, бо ў месцах згібу матэрыял знішчаецца вельмі лёгка. Дробныя загіны можна хутка разгладзіць бамбукавай лыжкай з аднаразавага набору. Для вялікіх загінаў пакладзіце папер пад нешта цяжкае на доўгі тэрмін. Гэта могуць быць, напрыклад, невялікія падушачкі з пяском дробнай фракцыі. Іх можна пашыць самастойна. Калі ў кнізе захаваныя нейкія прыгожыя закладкі, іх трэба дастаць, падпісаць адкуль узята і захаваць асобна. Таксама, каб пазбегнуць акіслення, трэба схаваць паперу ад святла. Але дзе і як? Лепей у канвертах з спецыяльнай паперы лігнін-фры, буферет, спецыяльная папера, прапітаная алкаінамі, або акварэльнай паперы з бавоўнай. Калі няма магчымасці захоўваць у цалкам распростаным выглядзе, лепей захоўваць скручанымі ў рулон. Гэта лепш, чым складванне ў некалькі разоў. Чаго нельга рабіць у працы з паперай? Не ламінаваць. Як толькі з'явіўся гэты метад, музейшчыкі спрабавалі захаваць экспанаты з паперы ламінаваннем, але час паказаў, што гэты метад не працуе. Не выкарыстоўваць ліпкую стужку. Клей пранікае паміж валокнаў і канчаткова знішчае матэрыял. Калі вельмі патрэбна, можна аб'яднаць кавалкі з дапамогай спецыяльнай рэстаўратарскай японскай паперы – ханхі. Не трымаць у падвале. Нават калі падвал сухі, там часцей за ўсё ідуць трубы. Пры іх разрыве ёсць вялікая рызыка таго, што вада і плесень знішчыць ваш важны папяровы экспанат. Не выстаўляць доўга пры святле. 3-4 месяца лічыцца дапушчальным максімумам, 3 месяца на сцяне, 3 гады ў адпачынку ў цемры. Таксама нельга трымаць паперы на сонцы ці над батарэямі.
Тыя ж правілы датычны і захаванню фотаздымкаў, але ў працы з фота ёсць і іншыя важныя аспекты. Гэты матэрыял хімічна актыўны і найбольш адчувальны да святла, вільготнасці, тэмпературы ці бруду. Таму паверхню здымка, на якім знаходзіцца выява, нельга мацаць рукамі, каб не пакінуць на ім сляды тлушчу з пальцаў. Лепей трымаць за рабрыны ці карыстацца чыстымі пальчаткамі. Фотаздымак нельга нічым праціраць, бо можна падрапаць паверхню. Здзьмуць пыл можна пры дапамозе клізмы. І памятайце, з цягам часу каляровыя здымкі губляюць свой колер. Як захаваць фота? Камерцыйныя фотаальбомы ці пластикавыя файлы не падыходзяць для захоўвання. Яны маюць у складзе полівінілхларыд, які знішчае выяву на фота. Таму, як і з паперай, здымкі лепш захоўваць у някіслым асяроддзі. Трэба кожны пераклаць аркушамі баваўнянай акварэльнай паперы або безлігніннай буфераванай паперы. Калі здымкі 2, спінкай да спінкі. Перад тым фотаздымкі можна і варта ззаду падпісаць простым алоўкам тыпу ХБ або мякчэйшы. Такое апісанне забяспечвае захаванне інфармацыі аб тым, што ці хто знаходзіцца на фота. Калі вы жадаеце, каб здымак знаходзіўся дома ў рамцы на відочным месцы, захавайце яго ў адпаведны спосаб. З відочнага боку ад ультрафіялета і бруда, музейным ці нават звыклым шклом, з тыльнага ад акіслення паперам архіўнай якасці. З гэтай жа паперы паміж шклом і здымкам можна зрабіць рамку, якая будзе аддзяляць іх адзін ад аднога. Нарэшце можна заўжды павесіць копію, ніхто не даведаецца. А найлепшым спосабам захаваць інфармацыю аб фота – яго дыгіталізаваць. Як гэта зрабіць дакладна, глядзіце ў другім відэо, прысвечаным менавіта тэме алічбоўкі прадметаў у дамашніх абставінах. Асобныя правілы для захавання тканіны. У кожнай тканіны свае патрэбы, але агульная рэкамендацыя – пазбягаць святла і залішняй або замалай вільгаці, спёкі. Аптымальныя умовы 45-65% адноснай вільгаці. Як хутка зразумець у дамашніх абставінах, ці адпаведная у вас вільгаць? Калі халодныя аб'екты пакрытыя кандэнсатам і драўняныя дзверы цяжка зачыняюцца, вільгаці зашмат. Калі трэскаюцца вусны ці драўняныя рэчы, паркет ці дзверы сціскаюцца, у доме вельмі суха. Пазбягайце праць тканіну. Гэта можа пашкодзіць яе валокны, а калі дрэнна высушыць, то з'явіцца плесня. Калі тканіна фарбавана, яна можа пусціць фарбу. Спадчынныя тканіны нельга прасаваць ні парам, ні прасам. Хімічны ці механічны апёк можа пашкодзіць матэрыял. Як захоўваць тканіну? Тканіну нельга трымаць доўга падвешанай. У такім стане яна расцягваецца, і гэта пашкоджанне застаецца назаўжды. Каб пазбегнуць згінаў, яе трэба трымаць скручанай, а не складзенай. Не выкарыстоўвайце герметычныя пластыкавыя пакеты для захоўвання тканіны. Пры перападах тэмпературы у іх утвараецца кандэнсат, што імгненна выклікае рост плесні. Лепш выкарыстоўваць чахлы з натуральнай незафарбаванай бавоўны. Плястык – гэта матэрыял, які не створаны для доўгага жыцця. Галоўныя ворагі для плястыка – святло і цяпло. Таму трэба захоўваць плястыкавыя экспанаты ў цёмным, няцёплым месцы з доступам да паветра, ізалявана ад іншых рэчаў – паперы, здымка ці тэкстылю. Тое ж датычыцца фотастужак. Агулам іх варта трымаць разрэзанымі ў някіслай паперы, а ў ідэале найлепш звярнуцца да фотографаў для апрацоўкі. І памятайце, калі плястыкавая рэч стала ліпкай ці пахне воцатам, гэта знак распаду. Калі гаворка ідзе пра металёвыя рэчы, тут прасцей. Метал патрабуе сухасці і яго нельга трымаць голымі рукамі. Вада і тлушч выклікае карозію. Таму захоўваем метал далей ад вільготнасці і працуем з ім толькі ў пальчатках. Кераміка і шкло – матэрыял, які жыве тысячагоддзямі, але патрабуе вельмі клапатлівага абыходжання з рызыкі механічнага рабіцця. Таму заўжды бярыце з адной ніколі за ручкі, незразумела, у якім яны стане і ці ўтрымаюць вагу прадмету. Калі ж керамічны або шкляны выраб пабіўся, звярніцеся да прафесійнай рэстаўрацыі. Звычайны клей, якім вы будзеце заклейваць, можа псавацца сам па сябе і пашкодзіць вашу рэч. Пры захоўванні керамікі і шкла пазбягайце тэмпературных перападаў.
Цяжэй захаваць гумовыя рэчы. Ад святла гума губляе колеры і пачынае выкідаць серу, таму яе нельга захоўваць побач з іншымі рэчамі. Ад выкідаў серы пачынаецца карозія металу і руйнаванне арганікі тканіны. Таксама з цягам часу гума становіцца цвярдзейшай, хрупкай і пачынае крышыцца. Што тычыцца факсаў, чэкаў ці другіх воддрукаў на трымальнай паперы, іх увогуле немажліва захаваць. Хуткім часам яны выцвітаюць, ад тэмпературы чарнеюць. Таму адзіны спосаб захаваць інфармацыю з такіх экспанатаў – лічбавізацыя. Нават пры ідэальным планаванні і захоўванні ніхто не застрахаваны ад надзвычайных сітуацый. Пажар, паводка, з'яўленне шкоднікаў ці плесні – гэта крызісы, якія патрабуюць імгненнай і, галоўнае, правільнай рэакцыі. Разбяром, як дзейнічаць у кожным выпадку. Пажар. Агонь знішчае рэчы фізічна, але нават калі полымя не дакранулася да вашага архіва, высокая тэмпература і прадукты гарэння наносяць цяжкія пашкоджанні. Экстрэмальнае сухое цяпло прыводзіць да незваротнай дэструкцыі валокнаў паперы, скуры і тканіны. Яны становяцца настолькі крохкімі, што могуць рассыпацца ад аднаго дотыку. Шкодны не толькі вагонь, але і сажа. Яна тлустая, кіслая і моцна фарбуе. Не сцірайце сажу самі, каб не распаўсюдзіць яе шырэй. Да ўсёй шкоды вагню і сажы часта далучаецца і пашкоджанне ад вады, якой гасілі пажар. Таму пашкоджанне ад пажару цалкам вельмі складанае і не заўжды магчыма ўратаваць рэч наогул. Калі гэта і мажліва, то зрабіць гэта могуць толькі спецыялісты. Таму ў гэтым выпадку звярніцеся па дапамогу. Патоп. Калі вы сутыкнуліся з гэтай праблемай, перш за ўсё трэба як мага хутчэй дастаць рэчы з зоны пашкоджання і высушыць. Сушка павінна быць павольнай пры пакаёвай тэмпературы і добрай вентыляцыі. Галоўнае – высушыць канчаткова, каб не завесці плесню. Катэгарычна забаронена сушыць намоклыя рэчы фенам, на батарэі ці пад прамымі сонечнымі прамянямі. Хуткае нераўнамернае высыханне выклікае моцную дэфармацыю. Рэкамендацыі датычныя метаду сушкі залежаць ад многіх фактараў і тыпу матэрыялаў. Таму ў гэтым выпадку лепей звярнуцца па дапамогу ці кансультацыю спецыялістаў. Знішчыць калекцыю могуць таксама шкоднікі. Калі вы заўважылі ў скрыні дзіркі, дробны пыл або саміх насякомых, заражаная ўся скрыня. Па-першае, не трэба раскрываць адзенне, каб больш дакладна агледзець. Так вы толькі пашырыце распаўсюд шкоднікаў па пакоі. Па-другое, трэба па магчымасці сфатаграфаваць і ідэнтыфікаваць шкодніка і зразумець, што з рэчаў для яго ядомае, а што не. Неядомыя можна пакінуць на карантын. Але для ўсіх шкоднікаў адна зброя – холад. Запакуйце рэч у 2 тлустыя пачкі і на 2-3 тыдні адпраўце ў маразілку, лепей пры тэмпературы 20-30 стопняў. Пасля выцягнення перад распакоўкай лепей пачакаць сотні пры комнатнай тэмпературы, каб пазбегнуць кандэнсату, які, ў сваю чаргу, можа прывесці да плесні. Плесня небяспечна не толькі для аб'ектаў, але і для вас. Таму пры працы з плесневымі рэчамі трэба быць у масцы і пальчатках. На пачатку сфатаграфуйце рэч. Праз здымкі будзе бачна этапы развою плесні. Плесня развіваецца ў вільготных прасторах, таму перанясіце рэч ва ўмовы з сухім паветрам і такім чынам вы ізалюеце аб'ект ад другіх рэчаў. Не трымайце пашкоджаныя рэчы ў плястыку, там для плесні ідэальныя ўмовы. Таму лепей выкарыстоўваць папяровыя мяшкі. І звяртайцеся па дапамогу ў мясцовы цэнтр аховы грамадскага здароўя ці аналагічную установу. Выбар правільнага месца для захавання – гэта галоўны поспех у справе кансервацыі. Нават калі вы выкарыстоўваеце найлепшыя бескіслотныя папкі, няправільная лакацыя ў доме можа знішчыць калекцыю за адзін сезон. Разглядзім месца бяспечнага і небяспечнага размяшчэння рэчаў па пунктах. Першае галоўнае правіла – забудзьцеся пра падвалы і гарышчы. Падвал – гэта зона высокай вільготнасці і пастаяннай рызыкі затаплення праз аварыі, камунікацыі ці грунтавыя воды. Вільгаць у падвалах статычная, што робіць іх ідэальным месцам для імгненнага росту плесні. На гарышчы ўзнікае праблема экстрэмальных тэмператур. Летам гарышча пераграваецца, а зімой прамярзае. Такія кантрасты разбураюць структуру матэрыялаў.
Таксама ваш архіў павінен быць максімальна выдалены ад актыўных зон дома. Батарэі і абагравальнікі. Цяпло – гэта энергія, якая паскарае хімічныя рэакцыі разбурэння. Пастаянны поток цёплага паветра перасушвае паперу і скуру, і тэкстыль, і плястык, робячы іх крохкімі. Вадаправодныя і каналізацыйныя трубы. Любая схаваная працечка можа заўважыцца занадта позна, калі калекцыя ўжо будзе незваротна сапсаваная вільгаццю. Вокны. Прамое сонечнае святло, ультрафіялет, выпальвае пігменты і разбурае валокны тканіны і паперы на малекулярным узроўні. Дык дзе можна? Найлепшы варыянт – у цёмнай сухой шафе ў вашым пакоі. Пры захаванні архіва важна звярнуць увагу на некаторыя крытэрыі бяспекі. Спачатку аглядзіцеся, ці няма ў гэтым месцы плесні ці шкоднікаў. Ніколі не ставце рэчы на падлогу, яны павінны быць паднятыя мінімум на 5 см ад узроўню падлогі. Гэта забяспечыць іх ад шкоднікаў, якія не ўмеюць паўзці наверх, ці ад затаплення. Кантралюйце вільготнасць. Для гэтага лепш паставіць побач з калекцыяй гігрометр. Стаўце шафу толькі да ўнутраных сценаў пакоя. Гэта гарантуе тэмпературную стабільнасць, бо стабільнасць умоў значна важнейшая за іх ідэальнасць. Калі гаворка ідзе пра рэчы, якія небяспечныя для вас з прычыны, напрыклад, ідэалагічнага ціску з боку іншых асоб, ваша бяспека прыярытэт. У такім выпадку лепей за ўсё зрабіць лічбавую копію прадмета і захаваць яе адпаведным спосабам. Аб гэтым у другім відэа. Арыгінал прадмета, калі ёсць магчымасць і бяспечныя каналы сувязі, перадаць незалежным рэстаўратарам ці музейшчыкам, ці захаваць так, каб не было магчымасці ідэнтыфікаваць рэч з вашай асобай, нават калі гэта не спрыяе захаванню арыгінала. Уласная бяспека важнейшая за любую рэч. Думаючы пра рэч, якую вы хочаце захаваць, заўсёды пачынайце з разумення матэрыялу, з якога яна створана. І нам трэба ўсведамляць, як менавіта яны будуць руйнавацца з часам. Памятайце, дзеянне, накіраванае на захаванне ўсёй калекцыі адразу, значна важнейшае за рэстаўрацыю паасобных аб'ектаў. Лепш агулам выратаваць архіў з вільготнага падвалу, чым патраціць усе рэсурсы на аднаўленне толькі адной рэчы. Сярод кансерватараў лічыцца, што захоўванне спадчыны без доступу бессэнсоўнае. Захаванне спадчыны – гэта заўсёды камандная гульня. Інфармуйце людзей, якім усебакова давяраеце, куды менавіта вы паклалі рэчы і чаму яны маюць каштоўнасць, каб яны сталі вашымі паплечнікамі і захавалі разам з вамі гэтую гісторыю для наступных пакаленняў. Дзякуй, што беражэце сваю спадчыну, бо вашыя рэчы – гэта жывая сувязь з продкамі. Беражыце іх сёння, бо гісторыя – гэта менавіта тое, што мы здолелі захаваць для будучыні. Гэтыя прадметы з'яўляюцца фундаментам нашай агульнай памяці. Сустрэнемся ў наступным выпуску, дзе мы пойдзем далей і пачнем ствараць ваш уласны лічбавы архіў.